Вітаю вас, шановне спадарства. Гэта клуб Хельсінг і я яго кіраўнік Вейсал Уладзіслаў. Сёння я вам хочу распавесці пра своеасаблівасці працы абсталявання вытворцы LSD Electronics, якое будзе выкарыстоўвацца на спаборніцтвах 29 чэрвеня 2024 года. І першае, з чаго хочу пачаць, гэта з галоўной павязкі, якая будзе выкарыстоўвацца. Яна ось так выглядае, называецца Stealth і па сваёй канструкцыі падобна да сучасных павязак іншых вытворцаў. Як мы яе апранаем? Вось гэты блок, ён павінен знаходзіцца на задняй частцы галавы. А вось гэтыя датчыкі над вачыма. Вось такім чынам. Вось вы бачыце, што датчыкі знаходзяцца менавіта над вачыма. Сама павязка апранаецца на лоб максімальна паралельна зямлі. Вось такім чынам павязку насіць забараняецца. Ось яе палажэнне. Калі падчас спаборніцтваў будзе ісці дождж, то гэткія павязкі выкарыстаць не атрымаецца, бо яны надта хутка намакаюць і перастаюць працаваць. Тады мы будзем выкарыстоўваць ось такую павязку, завецца Nimb, але ў яе ёсць нюанс. То есть яна мае вельмі добрую гідраізаляцыю, хоць пад вадой можна ў ёй гуляць, але ось тут, калі вы яе апранеце, ёсць зона, у якую трапіць немагчыма. Таму такія павязкі апранаюцца ў нас непаражальнай зонай на патыліцу. На лоб, паралельна зямлі, а непаражальная частка на патыліцы. Хочу сказаць, што ў нас павязкі і тагеры звязваюцца па радыёсувязі, і гэта радыёсувязь у іх пастаянная. Таму трэба глядзець, каб нумар на павязцы супадаў з нумарам на тагеры. Першае, з чым вы сутыкнецеся падчас гульні, гэта тое, што тагер, які, калі пасля аднаўлення, ён не заражаны. Вось вы жмеце на крок і чуеце гук асечкі. Таму пасля кожнага аднаўлення трэба перазараджацца. Мікраперамыкач знаходзіцца вось тут у канцы хода затвора. Таму да канца адвялі затвор, адпусцілі. У нас перазарадка 8 секунд, 5 секунд затрымкі і 3 секунды гук перазарадкі. Пасля чаго можна весці стральбу. Пачатак перазарадкі гукам ніяк не адзначаецца. Таму лайфхак, каб зразумець, што у вас пачалася перазарадка, гэта дзёрнулі затвор і націснулі на крок. Калі гукаў ніякіх няма, значыць пачаўся час затрымкі, ось гук перазарадкі, і вы можете страляць. Тагеры могуць страляць як чэргамі, так і адзіночнымі стрэламі. Але я вам прапаную выкарыстоўваць чэргі, бо адзіночная стральба рэалізована з хуткастрэльнасцю 60 стрэлаў за хвіліну. То есть, як бы вы хутченька націснулі на курок, хутчэй, чым один раз за секунду, вы стрэліць не зможаце. Аўтаматы Калашнікова РПК у нас на іх усталяваны тубусы Т3. Гэта штурмавы тубус. У параўнанні з прызмай ці паралаксам ён пляма менш, чым у прызмы, але больш, чым у паралакс. І лісце так дрэнна прабівае. У снайпера на вінтоўцы будзе усталяваны тубус Т4. Пляма гэтага тубуса ў 2 разы менш, чым у паралакса, і зусім дрэнна прабівае лісце. Таму снайпер, ён наносіць большыя страты, але каб гэтыя страты нанесці, яму трэба вельмі дакладна пацэліць у суперніка, бо іншым чынам ён у яго не трапіць. Далей, з чым вы сутыкнецеся, гэта бомба, радыёбомба. Яна мае вельмі простую механіку працы, то есть кнопачку націснулі, утрымалі, яна запусцілася. Кнопачку націснулі, утрымалі, і яна дэактывіравалась. У нас будзе 10 секунд на дэактывацыю. Калі бомба запускаецца, усе тагеры, з усіх тагераў гучыць гук сірэны. Вось, глядзіце. Як я пісаў у правілах, калі вы пачулі гэты гук, гэта значыць сігнал да штурма.
сцэнар пачаўся. Бомба, калі ў яе застаецца ўсё менш і менш час, яна пачынае больш інтэнсіўна пікаць. І у нас дружына чырвоных будзе атакаваць, дружына зялёных абараняцца, і вось бомба па радыёсігналу будзе забіваць усіх чырвоных. Вось глядзіце. Вось бачыце? Гулец чырвонай дружыны загінуў, гулец зялёнай дружыны застаўся жывы. Так, бомба будзе размешчана на пляцоўцы на высокім паддоне, то есть калі вы да яе падбяжыце, то ось яна будзе у вас недзе ось на такім узроўні. І таму, калі вы збераецеся дэактываваць, ваша галава павінна быць вышэй за бомбу. Што я хачу гэтым сказаць? Калі вы падбежыце да паддона, схаваеце за яго і вось так наверх прасунеце сваю руку, націснеце на кнопачку, то гэта будзе парушэнне. За такое парушэнне ваша дружына атрымае штрафны бал. Так. Пры дэактывацыі ось тагер издасць вось такі гук. Так, наступнае, чым вы сутыкнецеся, гэта захоп кантрольнай кропкі. Тут таксама нічога нового я вам не распавяду, але падкрэслю, што пры захопе мы тагер трымаем у дзвюх руках, ось так вот бежали до яго, ось у такім палажэнні. Выбачайце, перазарадка. Подбежали ось такім палажэнні, стрэлілі, захапілі. Ёсць у нас некаторыя маэстра, які робяць захоп. Ось так бегуць, тагер вышэй плеч, ён з сабой закрывае датчыкі, потом подбегаюць і яшчэ ось так робяць. Лахцём закрываюць павязку. То есть вось такі захоп – гэта парушэнне. Так рабіць нельга. Таксама нельга падбегаць і вось так максімальна накланяцца і захопліваць. Калі мы заўважым такое парушэнне пры захопе, то ніякіх крыкаў падымаць не трэба. Суддзі будуць пільна сачыць за бомбай і за кропкамі, і калі адбудзецца вось такое парушэнне пры захопе, бліжэйшы суддзя проста падойдзе і аднавіць кропку. І ён яе будзе аднаўляць да таго часу, пакуль яе не захопяць правільна. Вось так. Ну і хачу некалькі слоў сказаць пра завуголінгі і выкарыстоўванне гарызантальных хованак. То есть, ну, фізычна там рукамі, вопраткай закрываць датчыкі павязкі нельга. Толькі калі вы схаваліся у нейкую хованку, якая вас закрывае з усіх бакоў, гэта дазваляецца. Дык вось, калі атрымалася дуэль паміж гульцамі, адзін у аднаго страляў і бачыў гэта, і адзін з гульцоў вырашыў зрабіць махлярства, там завуголінг з-за дрэва, ці там ветачку нашоў, галавой і упёрся і знішчыў свайго суперніка. Як вы разумееце, пляцоўка дастаткова складаная, і суддзі гэта ўсё пабачыць фізічна не змогуць. Таму у такой сітуацыі, калі яна адбудзецца, гулец, якога забілі такім чынам, запамінае, хто забіў, дзе забіў, як забіў. Пасля сцэнара падходзіць да суддзяў, кажа, што вось было махлярства, знаходзім таго гульца, які гэта махлярства зрабіў, ідзем на месца, дзе гэта адбылося, рэканструіруем падзею, і калі сапраўды атрымаецца, што змахляраваў, атрымаў пры гэтым перавагу, то яго дружыне будзе налічаны штрафны бал. Выпадкі, калі папытаўся змахляраваць, але ўсё роўно загінуў, вось такія выпадкі разглядацца не будуць. Бо можа ён і не махляраваў, ён проста перасоўваўся, а тут яго забілі і хоча сказаць, што ён змахляраваў. Махлярства, штрафны бал, калі махлярства правяло да перавагі дружыны, якая змахляравала. Штрафныя балы будуць мець каэфіцыенты, калі у першай гульне замахляраваў каэфіцыент 1, паўторна ўжо 2,
третій раз 3 бали за кожний штраф. Ну і максимально буде 4 бали, бо у нас усього, у кожної дружини буде мінімум 4 гульні на відборочному етапі. Ось, ну, максимальна кількість штрафних балів коефіцієнт – це 4. Ось. Сподіваюся, що вам усе зрозуміло. Коли залишилися питання, то, коли ласка, задавайте їх у коментарях ці особистих повідомленнях. Сподіваюся, що ми до початку самих спаборництв усіх ці питання вирішимо і на спаборництвах будемо займатися менавіта спаборництвами, а не виясненням, хто як куди стріляє і як кропку захоплює. Це вже усі дорослі люди повинні відати. Ось, все. Дякую за увагу. До нових зустріч.